Краіны СНД абвясцілі 2023 годам рускай мовы. У сваю чаргу Святлана Ціхановская лічыць, што 2023 год мае быць годам беларускай мовы і нацыянальнага адраджэння. Аднак наколькі магчыма адраджэнне, калі беларуская нацыянальная сімволіка прызнаная ў краіне экстрэмісткай, а размова на роднай мове можа стаць падставай для затрымання. Ці патрэбна Беларусі беларусізацыя? Навошта рэжыму Лукашэнкі русіфікацыя Беларусі? Тэма нашай праграмы сёння – беларуская мова ці рускі мір? Хто пераможа? Мяне завуць Ольга Капусціна. Вітаю ўсіх на ток-шоу Deutsche Welle. Гэта жывы эфір, дасылайце свае пытанні ў каментарах. Самае цікавае я задам гасцям у нашай берлінскай студіі. З намі сёння Аліна Коўшык, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальным адраджэнні. Дзякуй, што прыехалі да нас з Варшавы. Таксама з намі Зміцер Вішнёў, пісьменнік, заснавальнік выдавецтва Галіяфы, цяпер стыпендыят пен-цэнтра ў Берліне. А таксама Ліза Ветрава, аўтарка папулярных каналаў пра беларускую мову ў тик-току і тэлеграме. Ліза, дзякуй, што далучыліся да нас віртуальна з Вільні. Вітаю, дзякую вам. Пачынаем. Аліна, вы лічыце, што беларуская мова – гэта, як вы сказалі, абарона ад рускага міра. Патлумачце, чаму вы так лічыце? Я думаю, што то, як выглядае рускі мір, мы вельмі добра зараз бачым ва ўкраіне, дзе падаюць бомбы і дзе прэтэкстам да ўварвання поўнамаштабнай вайны стала менавіта распаўсюджанне рускага міра і пачаткова яшчэ на Донбасе абарона так званых расійскамоўных грамадзянаў. Чым гэта скончваецца, дакладней, які мае працяг, мы бачым гэта яскрава штодня, дзе гінуць людзі, гінуць дзеці, дзе ўшчэнт разбураюцца гарады расійскімі бомбамі. Мы бачым, як расійскія жаўнеры прыбываюць у Беларусь, і ўсё гэта мае пах менавіта рускага міру. І я думаю, што для Беларусі, як і для Украіны, абарона нацыянальнай ідэнтычнасці, сваёй мовы, культуры і гісторыі можа стаць акурат тым падмуркам, дзякуючы якому мы можам супрацьстаяць вось гэтай агрэсіўнай палітыкі рускага міра і фактычна русіфікацыі, якая вялася на тэрыторыі Беларусі яшчэ з часоў Кацярыны II, потым у Савецкім Саюзе, потым Лукашенка, і фактычна вядзецца зараз. І я бачу, як беларусы паступова самі разумеюць гэта, і нікаго не трэба пераконваць у тым, але яны самі пачынаюць пераходзіць на беларускую мову, разумеючы, якія небяспекі нясе зараз рускі мір. А дакладней, гэта фактычна утрата нашай незалежнасці. Ліза, хочу звярнуцца да вас, бо вось у вас ёсць адзін з допісаў у інстаграме, ён вельмі сугучны таму, што казала зараз Аліна. Вы напісалі: «Я так чапляюся за родную мову, бо люблю Беларусь, люблю беларусаў і не хачу, каб мы зніклі. Трэба паважаць чужое, але бараніць сваё». Вы перайшлі на беларускую мову ў 2020 годзе. Для вас гэта было таксама спроба адыхода ад рускай мовы, альбо нешта іншае, якія былі падставы? Я хутчэй вярнулася да беларускай мовы, таму што ў мяне дзяцінства было беларускамоўнае, потым падчас навучання яно было немагчымае на беларускай мове, бо ў Беларусі вышэйшыя навучальныя ўстановы толькі на расейскай мове, і вось таму я пасля таго, як скончыла універсітэт, скончыла працу, перайшла зноў на беларускую мову. Гэта было для мяне больш вяртанне, хутчэй за ўсё, да таго, што я люблю з дзяцінства. І зараз вы папулярызуеце беларускую мову ў тик-току, ў інстаграме. Вельмі шмат падпісчыкаў у вас і амаль 3 мільёны лайкаў у тик-току. Гэта азначае, што беларуская мова не такая ўжо і ніша, і што, магчыма, маюць зараз і грошы ёй зарабляць? Безумоўна, так. У мяне ўвогуле ёсць тэорыя, што доўгі час да піару беларускай мовы беларусы падыходзілі трошкі неправільна. Беларускую мову варта паказваць не з пункту гледжання як мова ахвяра, як мова, якую там прыніжалі, як мова тых, каго меншасць, а
Варта яе паказваць з пункту гледжання, што наша мова гэта наша моц, гэта мова моцных, гэта мова беларусаў, гэта мова сапраўды файная, і калі вы пачнеце на ёй размаўляць, вы гэта адчуеце і вы гэта зразумееце. Таму мне падаецца, мае соцсеткі так добра пайшлі ў масы, таму што я паказваю беларускую мову як нашу моц, як тое, чым варта ганарыцца і чым я, безумоўна, вельмі ганаруся. Дякую, Ліза. Я хочу абсолютно з тобою згадзіцца. Мне падаецца, што доўгі час сапраўды нам спрабавалі ўнушыць тое, што беларуская мова непаўнавартасная, што яна сялянская. Вось і там, напрыклад, мама мне часта расказвала, як у іх дзяцінстве казалі: ой, ты там размаўляеш з акцэнтам беларускім. Все спрабавалі пазбавіцца беларускага акцэнту, маўляў, гэта кепска. Все пераводзілася на расійскую мову, бо толькі так ты можаш быць паспяховым. Зараз варта паказваць, што на беларускай мове ты можаш быць паспяховым. І сапраўды, што гэта дае табе шансы для развіцця, ты можаш быць адметным, і ты сапраўды мацнейшы. Яшчэ нашыя класікі пісалі, што толькі ў сваёй мове ты можаш быць надзвычайным. Правда, Зміцер? Зміцер, раскажыце пра ваш шлях. Таксама цікава, вы перайшлі на беларускую мову 20 год таму, але першыя кнігі... 30. Але вы мне распавядалі, што першая ваша кніжка была ўсё ж такі на рускай мове, і вы вывучаліся у тым ліку і ў Маскве. Две кнігі. В Маскве вучыўся уже пасля таго, як я уже актыўна друкаваўся па-беларуску. Першая кніга выйшла ў 16, другая ў 18 гадоў, яны былі рускамоўныя. Я про іх асабліва іх не рекламую, тому что, на мой погляд, это даволі-таки вучнёўскія творы. Потым я свядома перайшоў на беларускую мову, і я згодны са сваімі калегамі наконт мовы, но я дадал бы вельмі такі важны момант яшчэ. Беларуская мова — гэта наша культурная спадчына, гэта нашы карані, і гэта такі культурны пласт, і вот якраз нашы літаратары, я не ведаю, якія столькі стварылі цудоўных твораў, яны стварылі іх па-беларуску. І, на мой погляд, наша літаратура, там, беларуская, сучасная беларуская, она вельмі моцная, яна стаіць на адным узроўні з лепшымі ўзорамі сучаснай заходнееўрапейскай літаратуры. І нашых літаратараў апошнія 10 гадоў вельмі актыўна перекладаюць на самыя розныя мовы. І перекладаюць не аднаго, а там іх вельмі много гэтых імёнаў. Можно перелічаць: Альгерд Бахаревич, Вольга Гапеева, Ігор Бабкоў, Артур Клінаў і гэтак далей. І можна доўга працягваць гэты спіс. Хацела б спытаць вас караценька, проста адкажыце, калі можна адным словам, адной лічбай, колькі дзяржаўных моваў павінна быць у Беларусі, Аліна? Адна. Ліза? Я ўвогуле, мне не падабаецца спалучэнне дзяржаўная мова. Я думаю, ёсць мова, на якой увогуле павінен размаўляць людзі у прыярытэце, і мова, вось і ўсё. Слова мне проста не вельмі падабаецца, вось это задакументаваная дзяржаўная мова. А вы, Зміцер, як лічыце, адна? Адна, але шлях мусіць быць паступовы, каб все ж таки... Сказали одним словом. Ну вот я отказала одним, а вы все... То бок вы згодныя, што мова павінна быць адна, я так разумею, беларуская. Адна. Так, а што ж тады быць, як быць з тым, што згодна з апошнім перапісам насельніцтва 70% беларусаў сказалі, што ў штодзённай камунікацыі больш за 70% выкарыстоўваюць рускую мову. І толькі 26% сказалі, што беларускую мову. Гэта факт. Гэта факт, і мы, канешне, выдатна разумеем, калі ты выйдзеш на вуліцы нашых гарадоў, ты не пачуеш беларускай мовы цяпер, але мы выдатна разумеем, чаму, таму што гэта проста небяспечна зараз размаўляць па беларускай мове. Памятаем, што вось акурат днямі выракі прыходзяць і за беларускую мову таксама, і экскурсаводы, якія ладзяць экскурсіі на беларускай мове. Проста зараз гэта небяспечна. Канешне, людзі не хочуць сядаць у турму, таму яны максімальна стараюцца себе забяспечыць. Але мы бачым, як, напрыклад, у сацыяльных сетках людзі ў бяспечным асяроддзі стараюцца пераходзіць на беларускую мову. І такіх прыкладаў у мяне сярод знаёмых і не толькі знаёмых, іх вельмі багата. І нават мае бацькі, якія, скажу вам шчыра, всё жыццё былі расійскамоўнымі, зараз стараюцца так трошкі пераходзіць на беларускую мову.
І гэта выдатна. Бачна, што людзі адчуваюць, і ёсць такая прага да беларускай мовы. А што тычыцца дзяржаўнай мовы, то мне падаецца, што гэта такое вельмі прынцыповае пытанне, на які каштоўнасці мы ставім. І дзяржаўная мова гэта азначае то, што на гэтай дзяржаўнай мове будуць друкавацца канстытуцыі, законы, будуць выдавацца пашпарты і даведкі. І гэта відавочны выбар, у якім накірунку мы ідзем. І зараз у нас афіцыйна замацавана дзвюхмоўе, але фактычна другая мова абсалютна не выкарыстоўваецца як дзяржаўная. Калі ты хочаш атрымаць даведку па-беларуску, то хутчэй за ўсё у цябе не атрымаецца гэта зрабіць. Таму я думаю, што паступова трэба давесці да той сітуацыі, калі беларуская мова стане мовай раўнапраўнай, і потым паступова таксама перайсці на тое, каб мова была адна дзяржаўная. Я думаю, што да гэтага гістарычны працэс нас падштурхне, але, канешне, гэта велізарная праца. Я бы хотела тут трошку паспрачацца, калі вы не супраць. У тым плане, што зараз у Беларусі нескладана пачуць на вуліцах беларускую мову. Я з'язджала з Беларусі нядаўна, у 2022 годзе, і ўжо ў 2022 годзе гэта было не дзіва дзіўнае сустрэць на вуліцах незнаёмага чалавека, які камунікаваў, напрыклад, па тэлефону па-беларуску, у крамах па-беларуску, і шмат хто мне на мой запыт па-беларуску адказваў таксама па-беларуску. Ёсць нейкія нюансы, калі людзі трошачкі, там, напрыклад, з дзяржаўнымі, з людзьмі, хто там працуе на дзяржаву, можа быць, яны трошачкі баяцца размаўляць па-беларуску, але паміж сабой на вуліцах гарадоў можна пачуць беларускую мову, і становіцца нашмат больш, чым было нават 2-3 гады таму. Людзі перастаюць баяцца размаўляць па-беларуску. Я думаю, яшчэ важную ролю грае тое, што пачаўся нейкі піар беларускай мовы. Людзі бачаць, што па-беларуску размаўляе моладзь, што гэта не проста там вось стэрэатыпная старая мова, а што гэта мова сучаснасці і мова будучыні, і варта ў гэтым кірунку працягваць. Зміцер, а ваш досвед? Вам страшна было па-беларуску размаўляць? Вы таксама з'язджалі ў апошнім годзе, у 22-м? Я по-беларуску размаўляю, і для мяне гэта такі ўжо выбар канкрэтны, я не ведаю, як тут слово падабраць, маральны, я не ведаю. Я просто свядомы выбар 30-гадовай даўніны, таму я ніколі не задумаўся, страшна ці не страшна, я просто размаўляю. Мне прыемна пачуць, што все ж таки людзі размаўляюць па-беларуску, і я згодны, што па-беларуску сапраўды сталі больш размаўляць. Сапраўды, і ў гэтым ёсць для некаторых небяспека сёння, таму што забіраюць на вуліцы просто за беларускую мову. Ёсць факты. Быў у вас такі досвед? Вось у меня был такі досвед, і он трошки сумна-весёлы. Гэта был досвед вельмі далёкі. Гэта был апошні год, калі дазвалялася піць піва на вуліцы. І мы з літаратарамі-мастакамі ў сквере Янкі Купалы, нас было 7 чалавек, мы пілі піва. І 7 нас размаўлялі толькі 4 па-расейску, а астатнія, адпаведна, мы размаўлялі па-беларуску. І раптам налетае міліцыя аднекуль і хапаюць менавіта тых, хто размаўляе па-беларуску. Гэта был Алесь Турович, небожчык Сержук Мінскевіч, навуковец, і забіраюць і мяне у тым ліку. А тых, хто размаўляў па-расейску, адпускаюць. У выніку нам напісалі ў пратаколе, што мы лаяліся нецэнзурна, мы распівалі гарэлку і гэтак далей. І гэта был такі дакладны досвед. Я памятаю, як беднага нашего навукоўца Сержука Мінскевіча просто круцілі гэтыя міліцыянты. Гэта было просто жахліва, насамрэч. За беларускую мову. А высветлілася, што недалёка праходзіў мітынг, пра які мы нават не ведалі. І яны просто вакол забіралі всіх, хто размаўляе па-беларуску. То бок беларуская мова для іх была праявай апазіцыйнасці. А зараз мы пераламваем гэты стэрэатып і кажам пра тое, што беларуская мова гэта далёка не мова меншасці, гэта мова не апазіцыйнасці, гэта не мова мінуўшчын, а сапраўды, як Ліза сказала, гэта мова, якая стане мовай нашай будучыні. І гэта вельмі важна паказаць, што дзякуючы таму, што вы будзеце карыстацца
вывучыце беларускай мовы, у вас будзе больш магчымасцяў у сваім жыцці дасягнуць поспеху і зрабіць шмат розных цікавых рэчаў. І я вельмі спадзяюся, што калісьці ў Беларусі у нас будзе сапраўды беларускі універсітэт, і вось тыя беларускамоўныя дзеці не будуць вымушаныя пераходзіць на расійскую мову, калі будуць атрымоўваць вышэйшую адукацыю. Як было ў выпадку Лізы, так? Яшчэ хацела вас спытаць, ваше выдавецтва у апошнім годзе таксама закрылі улады. Як вы думаеце, чаму вось гэта было адно з нешматлікіх беларускамоўных выдавецтваў у Беларусі? Гэта была беларускамоўная княгарня ў цэнтры Мінска. Чаму менавіта зараз рэпрэсіі датычыліся вас? На пачатку мы спадзяваліся, што гэта нейкая недарэчнасць, што мы здолеем там прибраць все да нас заўвагі, там можа быць нейкія парушэнні, і мы працягнем працаваць далей. Але як высветлілася, гэта сапраўдная, татальная зачистка грамадскай супольнасці, таму што, просто было для ўсіх заўважна, калі раптам, акрамя нас, такія же самыя прэтэнзіі ідуць да выдавецтва Лемаріус, да выдавецтва Кнігазбор, да выдавецтва Медысонд, раптам забіраюць выдаўца Андрея Нушкевича і сажаюць за краты амаль што на месяц, зачиняюць кнігаўку, якая адпрацавала літаральна адзін дзень. І потым гэта все працягваецца. Больш затое кнігі прызнаюць экстрэмісцкімі і працягваюць гэту практыку ўвесь час. З бібліятэку забіраюць беларускія кніжкі, выключаюць пэўныя творы з праграмы беларускай літаратуры ў школе. То бок звужаюць увесь час вось гэтую прастору, дзе яшчэ была амаль большасць выдавецтваў, якія выдавалі беларускую літаратуру, беларускія сучасныя кнігі. Яны вымушаны былі з'ехаць, рэлакавацца, і зараз мы літаральна ў суботу ў Варшаве будзем ладзіць канферэнцыю, прысвечаную беларускаму кнігадрукаванню, дзе будзем уздымаць гэтыя пытанні, спрабаваць іх вырашаць. І спадзяюся, калі мы дамовімся, атрымаецца ў нас абвесціць стварэнне інстытута беларускай кнігі дзеля прамоцыі беларускай літаратуры, дзеля таго, каб дапамагаць выдаўцам, які вымушаны былі з'ехаць. А прага ў людзей чытаць ёсць, яны пішуць, дзе набыць кнігі, як. Зараз гэта вельмі складана, а таксама як даставіць гэтыя кнігі на Беларусь, як зрабіць так, каб іх маглі чытаць у Беларусі. Вось гэтае пытанне будзем уздымаць. Іх шмат людзей хвалююць. 60 асобаў запісаліся на канферэнцыю. Уявіце сабе, гэта досыць шмат. Я додам яшчэ такую навіну, што запускаецца праект 33 кнігі для іншай Беларусі, і куратары гэтага праекта, это такая прыватная ініцыятыва, перекладчица, куратор проекта Ирина Герасимович, письменник Лукас трошки, пробачте, хвалююся, Лукас Берфус, профессор Цюрихского университета Сильвия Зассе. И вот этот проект, он литерально будет уже ўвесну з'явяцца жывыя кнігі, і адна з першых кніг это будзе анталогія авангардовай драматургіі, якую мы не выдалі. Уже был зроблены макет, гэта вялікі фаліант, где будут драматургічныя творы 80-х, 90-х, 2000-х. Это, я думаю, что штосьці мусіць добрае, скажем так, адбыцца. Шмат праектаў. Ліза, ваш праект, ён такі больш моладзевы, так? Тік-ток, Інстаграм, гэта кароткія відэо, часта яны такія смешныя, цікавыя, правакацыйныя. Правакацыйныя таксама бываюць. Які фідбэк вы атрымліваеце ад моладзі? Чаго ім не хапае? Кніг на беларускай мове, мабыць, камп'ютэрных гульняў, мабыць, чагосьці яшчэ, чаго мы не ведаем? Па-першае, хочу сказаць, што гэта трошкі міф, што TikTok — гэта соцсетка толькі для моладзі. У мяне вельмі вялікая аўдыторыя, менавіта ад 40 до 60 і старэйшыя. Вось, таму беларуская мова, яна цікавая не толькі моладзі. І мне падаецца, што наадварот, калі больш дарослыя людзі бачаць, што моладзь актыўна пераходзіць на беларускую мову, гэта вельмі натхняе і іх гэтым займацца, каб вось не адставаць умоўна ад нейкай моды. Таксама запыт вялікі на ўсё, насамрэч. Было б вельмі файна, каб шмат кнігаў можна было купляць онлайн,
тому што я сама з гэтым сутыкаюся. Не ўсе кнігі, якія я шукаю, якія я хачу пачытаць, асабліва сучасныя, можна знайсці онлайн. Я б з радасцю за іх нават заплаціла. І на гэта таксама ёсць вялікі попыт у аўдыторыі, таму што я, напрыклад, даю спіс кніг, а мне кажуць, што вось, на жаль, купіць не можам. Папяровы друкаваны варыянт, онлайн знайсці, каб купіць дзесьці ў онлайн-краме, таксама няма. Таму вось мне падаецца, выдавецтвам можна было падумаць яшчэ на гэтую тэму. Не хапае шмат чаго па-беларуску, што датычыцца сацыяльных медыа, інтэрнэт-прасторы, то тут ніша амаль ва ўсім напалову занятая. Мне вось вельмі не хапае б'юці-майстроў, я пра гэта кажу на кожную праграму, куды мяне зазываюць, што мне вельмі патрэбныя б'юці-майстры па-беларуску, хто б вёў свае старонкі. Дякую. Аліна, а ви таксама розповідали, що ви канчатково перейшли на білоруську мову перед тим, як у вас народився син. Я так розумію, що він зараз підліток. Як він ставиться зараз до білоруської мови? І чи є його так само прага, жадання споживати контент на білоруській мові? І який це контент? Ну, насамрэч, я вось перад нараджэннем сына думала, што зрабіць, як сябе паводзіць, бо это была збольшага дзвюхмоўная, так не да канца перайшла цалкам на беларускую мову. Я вось думала, добра, як мне з ім размаўляць? Вось нарадзілася гэтая маленечка, і што? Тады мне вось так усплыў проста ў галаве гэтае слово злучэнне матчына мова. Я вельмі люблю верш Барадуліна, дзе ён расказвае верш пра то, як сын расказвае пра свае лісты ад маці. Там мой сынок, каласок, Васілёк, баравое зелейка. Вось гэта адзін з маіх самых любімых вершаў. Я падумала, што я вельмі хачу, каб мой сын менавіта матчаная мова для яго была беларуская. І таму так павялося, што я з ім заўсёды размаўляю па-беларуску. Мой сын шматмоўны. Контент по-беларуску ён спажывае, хіба не магу сказаць, што ён спажывае, ён жыве збольшага зараз у Польшы ў польскамоўным атачэнні і спажывае польскамоўна, але ён хадзіў у беларускую школку і ён можа размаўляць па-беларуску, хаця зразумела, што для дзяцей гэта выбар практычнасці. Таму я таксама разумею, што мы мусім зрабіць, каб беларуская мова была практычнай. Не такім скансэнам, што вось мы толькі кажам, вот это вот як музей, наша гісторыя. Калі мова нам патрэбная для жыцця. Я ему кажу, вось, навошта тебе вучыць беларускую мову? Я кажу, ну, вот будзеш прэзідэнтам Беларусі. Он, я не хочу быць прэзідэнтам Беларусі. Я кажу, добра, будзеш гуляць за зборную Беларусі по футболу. Ну, можа. То бок дзецям патрэбна рэальная матывацыя дзеля таго, каб гэта мова была прыдатная. Калі ты будзеш разумець, што табе мова прыдатная для кар'еры, для далейшай вучобы ў прэстыжным універсітэце, калі ты ведаеш, што атрымаеш добрую працу дзякуючы гэтаму, матывацыя зусім іншая. А калі толькі твая шалёная мама з табой размаўляе па-беларуску, і ты бачыш, што ў атачэнні амаль ніхто гэта не робіць, то, канешне, гэта рабіць складана. А як, на ваш погляд, можа выглядаць вось сучасная беларусізацыя? То бок я пачула ўжо, вы сказалі, што гэта павінна быць паводле, гэта павінна быць мяккае. Як вы сабе гэта бачыце, ну, калі гэта будзе магчыма? Насамрэч трэба распрацаваць план. І насамрэч трэба запытаць таксама беларусаў, людзей, што яны думаюць пра гэта. І паступова рабіць беларускую мову сапраўды важна і такой крутой. Вось па-ангельску ёсць такое добрае слово bold. То бок вось ты такі яскравы, моцны. Я вось хачу, каб беларуская мова была менавіта такой. Каб, напрыклад, калі з'яўляліся кніжкі, самыя найлепшыя нобелевскіх аўтараў, яны былі толькі па-ангельску і перакладаліся перадусім на беларускую мову. І калі ты хочаш прачытаць Гаррі Поттера першым, то ты чытаеш яго па-беларуску. Я ведаю, што такая практыка была ва ўкраіне. Таксама фільмы. Выдатна, калі фільмы перакладаюцца ў кінатэатрах, ты чуеш на сусветныя найлепшыя фільмы ў перакладзе на беларускую мову. Такія рэчы працуюць. Альбо калі ты хочаш паслухаць лекцыю нейкага выбітнага навукоўца, то ты можаш яе паслухаць па-ангельску альбо па-беларуску. У тебя ёсць выбар. І трэба ставіць беларускую мову на ўзровень з іншымі высокаразвітымі мовамі. І паказваць, што наш шлях – гэта не выбар паміж ангельскай і расейскай. У нас іншы шлях. У нас выбар паміж ангельскай і беларускай. І тады мы уздымаем гэты ўзровень нашай мовы. І ствараць таксама такія значныя, выбітныя праекты, культурніцкія, мастацкія на беларускай мове. Гэта вельмі павышае прэстыж. Ліза, вы згодная?
Так, я цалкам згодная. Мне ўвогуле падаецца, што трэба ствараць для людзей умовы, каб ім самім хацелася перайсці на беларускую мову. Гэта вельмі важна не прымушаць, а стварыць такія умовы, каб людзі самі такія, а сапраўды ад беларускай мовы больш плюшак. Ну, з ёй мне больш камфортна будзе жыць, і паступова людзі самі перайдуць на беларускую мову. Таму так, і я думаю, што варта будзе падумаць ужо на ўзроўні новай нашай будучай Беларусі і распрацаваць нейкую вось такую умоўную піар-кампанію, пра што казала і Аліна таксама, што вось нам трэба паказаць людзям, што беларуская мова, яна, ну, сапраўды, яна суперфайная, вам з ёй будзе лягчэй, прасцей, яна дасць вам больш магчымасцяў. А вось я яшчэ магу дадаць, што вельмі просты прыклад, што мы можам зрабіць на дзяржаўным узроўні, заахвочваючы людзей працаваць па-беларуску, выкладаць у школах. Калі ты будзеш працаваць па-беларуску, напрыклад, атрымаеш 15% да заробку. І ты адразу падумаеш, ага, можа, все ж таки варта. І такімі, я думаю, рознымі хітрыкамі і рознымі крокамі мы можам таксама заахвочваць людзей да гэтага. Хаця, канешне, я разумею, што тут галоўная матывацыя зусім не грашовая. Ну, так, я дадам, што тут трэба вводзіць беларускую мову ў публічную прастору вельмі актыўна. І, на мой погляд, вот ёсць такія вельмі важныя, такія істотныя, можа менш заўважныя рэчы, это як школьная праграма, універсітэцкая праграма, пакуль няма ў нас беларускага універсітэта. Ну, школьная праграма, она жахлівая же. Все, хто скончыў школу, яны кажуць, што пасля беларускую літаратуру яны ўспрымаюць, як вся беларуская літаратура, гэта спрэс, вайна і калгас. Но гэта праблема школьнай праграмы, а не праблема беларускай літаратуры. І гэта якраз адштурхоўвае ад беларускай мовы, ад беларускай літаратуры. І вось, мне здаецца, тут вельмі важна і добра распрацаваць. Вот недавно я ведаю, што выйшаў падручнік на Беласточчыне. Про гэта пісаў у соцсетках Алеся Аркушы. Можна вот взять за узор, можа быць, ну, ці падгледзець штосьці з гэтага падручніка. Я могу дадаць, што зараз мы распрацоўваем такія праграмы, пакеты рэформ, ну, такіх маленькіх рэформ пераходнага перыяду у школьнай адукацыі, ва універсітэцкай адукацыі. Што мы будзем рабіць пасля пераменаў, каб было зразумела. І працуюць працоўныя групы, якія гэтым займаюцца. То бок ёсць разуменне таго, што трэба змяняць школьныя праграмы. Але гэта таксама велізарная праца, якой трэба займацца, і, напэўна, трэба перапісваць падручнікі. Але, дарэчы, у нас выдатныя педагогі, які пішуць цудоўныя падручнікі. Дарэчы, пісалі для украінцаў таксама падручнікі беларусы. То бок патэнцыял інтэлектуальны у них ёсць, патрэбна толькі даць правільную замову. А я вось яшчэ толькі дадам наконт публічнасці беларускай мовы. Мне падаецца, што сапраўды важна, каб яна гучала ў публічнай прасторы. І вось ад моманту, калі я з'явілася ў аб'яднаным пераходным кабінеце, я старалася, каб наша камунікацыя перайшла на беларускую мову. В прынцыпе, гэта атрымалася. І вось глядзіце, нават тыя асобы, якія раней не карысталіся беларускай мовай, нават спадар Валер Сахащик, ён паступова пераходзіць на беларускую мову. Не таму, што яму хтосьці сказаў, просто таму, што яму так падаецца слушным. І таксама Александр Разараў. І, в прынцыпе, у нас зараз абсалютна беларускамоўны кабінет, хаця ён яшчэ у жніўні беларускамоўны не быў, то бок працэсы вельмі хуткія. То бок 4 месяцы вашай прысутнасці ў кабінеце ўжо далі такі добры вынік працы. Можна яшчэ дадам. І мне здаецца, такі важны крок вот, паступовага переходу. Зноў жа рекламу, всю рекламу перевесці на беларускую мову. Гэта таксама будзе спрыяць нейкай публічнасці менавіта для беларускай мовы. Мне здаецца, это важны такі крок. Ну, глядзіце, мы же аднойчы ўжо не аднойчы, але, мабыць, на нашым веку аднойчы, у пачатку 90-х праходзілі перыяд караценькі, але ўсё ж такі ён быў беларусізацыі. Якіх памылак таго часу вы б хацелі пазбегнуць? Я думаю, што мы зараз на зусім іншым гістарычным этапе ментальна і свядомасна. І тады ў 90-е гады, быць можа, людзі не былі так гатовыя да велізарных зменаў у дзяржаве. Тады людзі збольшага хацелі захаваць тое, што засталося пасля Савецкага Саюза. Цяпер людзі выдатна разумеюць, што сітуацыя змянілася настолькі, што, в прынцыпе, іншага шляха няма. Альбо шлях у Расею, альбо шлях захавання ўласнай незалежнасці. Для захавання ўласнай незалежнасці, культуры, ідэнтычнасці іншага шляху, як беларуская мова, у нас няма. Таму я думаю, што гэта важны фактар, які іграе ролю. І я думаю, што тады не была праведзена дастаткова
дастатковая падрыхтоўка людзей. Было таксама менш магчымасцяў працы. Зараз у нас ёсць сацыяльныя сеткі, у нас ёсць Ліза Ветрова, ёсць розныя магчымасці праводзіць кампаніі, так папулярызаваць беларускую мову, рабіць гэта сваімі ўласнымі прыкладамі, якія насамрэч працуюць найлепей. І паступова гэта рабіць, абавязкова раскладаючы на ступені вось гэтую беларусізацыю дзяржавы. Є што дадаць? Ну, я тут толькі падтрымаю. Ну, вы ж таксама засталі беларусізацыю 90-х. Ну, мне здаецца, што сапраўды сітуацыя вельмі змянілася, і сёння людзі ментальна яны змяніліся. Я думаю, што тут не напалохае беларусізацыя. І ну, яна мусіць быць сапраўды паступовай, і не варта чалавека, ну, працоўнага, які працуе на заводзе, прымушаць вучыць беларускую мову. Ён сам да гэтага прыйдзе, калі яму трэба. А мова дакументаў, мова публічнай прасторы, яна мусіць быць беларускай. Пашпарт, пасведчанне кіроўцы, атэстаты, у паліклініцы карткі. Дастаткова перавесці хаця бы вось гэтыя бланкі, якімі мы карыстаемся на беларускую мову. Гэта ўжо будзе першы знак, і адразу будзе прасцей. І паступова пераводзіць, каб людзі карысталіся і запаўнялі іх па-беларуску. Гэта ж простыя рэчы, якія не складана зрабіць у межах дзяржавы. Я таксама хацела дадаць, што ў сучасным свеце з паступовай беларусізацыяй, мне падаецца, ніякіх праблемаў не будзе, таму што дастаткова зрабіць, каб усё дзяржаўнае было па-беларуску, і людзі паступова падцягнуцца. Тыя ж нейкія зрабіць умоўныя плюшкі, напрыклад, для бізнесу, калі яны будуць весці свае справы па-беларуску, зрабіць нейкія зніжкі ім, просто зрабіць людзям умовы, тым жа студэнтам. Знішыць падаткі можна беларускамоўным фірмам. Знізіць падаткі, так, выбачайце, замовілася. Вось, тое ж самае, калі дзеці паступаюць ва ўніверсітэты, можна зрабіць там больш нізкі парог, напрыклад, праходных балаў, калі ты здаеш экзамены па-беларуску. Трэба проста стварыць умовы, і людзі самі пацягнуцца да беларускай мовы. І, дарэчы, вось мы пачалі нашу размову з года беларускай мовы. І хочу сказаць, што слухай Святлану Ціхановскую, ну, не толькі кабінеты, не толькі беларусы, якія за іх галасавалі, але таксама кабінет міністраў, які вось літаральна некалькі дзён таму выдаў пастанову пра тое, што все сайты фірма мусяць быць зараз на дзвюх мовах. На беларускай таксама. Так што, бачыце, гэты працэс таксама ў пэўным сэнсе ідзе, але я толькі яшчэ хочу дадаць то, што, на мою думку, беларуская мова павінна быць першай мовай выбару. Бо людзі лінівыя. І калі ты адкрываеш умоўна нейкі СМІ, там, газету, партал, і калі ты бачыш першую старонку беларускую, ты хутчэй за ўсё не будзеш клікаць на расейскую, калі толькі зусім табе не зразумела. Ты пачнеш чытаць навіны па-беларуску, і, канешне, можа, гэта не адразу лёгка, але да гэтага вельмі хутка прыходзіш. Я дадам яшчэ, што вельмі важна, што вот ёсць ідэя стварыць інстытут беларускай кнігі. Это просто вельмі наспела, таму што просто вельмі неабходнае стварэнне такой установы. Патрэбна падтрымка літаратараў, падтрымка выдаўцоў. І вот добра прагучала наконт падаткаў, таму што падаткі нашых выдавецтваў у Беларусі, яны шалёныя. 20% гэта як для вытворцы, я не ведаю, піва. У Нямеччине, наколькі я не памыляюся, 7% для выдавецтваў. У нас же выдаўцы, аказваецца, такія багатыя ў Беларусі, што яны... Таму у нас не развіваецца таксама гэты сектор, а ён мусіць развівацца, і мусіць развівацца беларускамоўны менавіта сектор выдавецкі. Гэта вельмі важна. Каментарый у тэму ёсць. Адзін хочу зачытаць зараз. Карыстальнік «Беларускі свет» піша: адрубіць спачатку ім расійскі тэлевізор і забараніць у Беларусі РПЦ. І каб вы сваіх дзяцей гадавалі не расійскамоўнымі пратэстантамі і не аддавалі ў рускамоўныя школы. Вось што ён прапануе. Ну, погляды ёсць розныя. Напэўна, мы разумеем, якую карысць у дужках прыносіць расійскае тэлебачанне, расійская прапаганда і, в прынцыпе, дзяржаўнае беларускае тэлебачанне, якое шмат у чым транслюе меседжы менавіта расійскай прапаганды і заводзяць іх ва ўмову ў галовы беларусаў. Таму, канешне ж, гэта так, гэта паступова. Мы бачым, і гэта было зроблена на Ўкраіне, але было зроблена занадта позна, калі ўжо фактычна пачалася вайна, і фактычна расійскі
расійскія парты былі забаронены таксама пасля пачатку поўнамаштабнай вайны. Таму пра гэта трэба думаць загадзя, конечно. Гэта ж адна з вашых задач на вашай пасадзе, на якой вы зараз знаходзіце. Але што вы робіце, ці навогуле можаце рабіць? Бо вы ж не маеце ўладу ў Беларусі зараз, так? Як гэтаму можна? Канешне, беда на пераходны кабінет зараз улада не мае. Што мы можам рабіць? Мы можам рыхтаваць, мы можам працаваць, ствараць сістэмы. Вось, напрыклад, той же самы Інстытут беларускай кнігі. Я вельмі спадзяюся, што гэта стане такой інстытуцыяй, якую мы пасля перамогі проста перанесем у Беларусі, яна там будзе далей працаваць. Бо мы зараз працуем, нават знаходзячыся за мяжой, мы працуем на Беларусь. І я за тое, каб мы зараз Беларусь не абмяжоўвалі проста вось гэтымі межамі за калючым дротам, як зараз знаходзіцца наша краіна. Насамрэч, Беларусь нашмат шырэйшая. Сёння Беларусь тут у Берліне. Сёння Беларусь там, дзе Ліза знаходзіцца у Вільні таксама. І гэта досыць архаічна сёння ў сучасным свеце, вось паняткі дзяржавы звязаныя толькі з тэрыторыяй. Я думаю, што зараз Беларусь нашмат шырэйшая. І яшчэ адне пытанне ад карыстальніцы Вольгі. Яна піша: а дзе набываць кнігі на беларускай мове, класіку, рэдкія кнігі? Мне падаецца, людзі гатовыя плаціць, але ці ўсе нават ацыфраваныя? І які самы вялікі партал, куды ісці за кнігамі? Ну, я не ведаю, Ліза, куды вы ідзеце за кнігамі? Я па-шчырым, калі мне трэба нейкая сучасная кніга, то я проста шукаю ў Гугле, што знайду. Купіць, знайду, значыць, куплю. Калі не знаходжу, то дзесьці могуць быць проста скрыны спампаваць. Таму што з гэтым сапраўды ёсць праблема. Не паўсюль можна знайсці ацыфраваны варыянт кнігі. І я сама з гэтым не раз сталківалася. І бывалі такія моманты, што мне прыходзілася праз сяброў, праз знаёмых прасіць, таму што я ведала, там, напрыклад, якое выдавецтва выдавала гэтую кнігу, каб вось звязаліся з выдавецтвам і мне праз гэта перадалі. Таму з гэтым ёсць праблема, таму мне падаецца, што вось трэба стварыць не толькі інстытут кнігі, каб ён яшчэ быў онлайн, каб людзі маглі... Гэта будзе фізічны інстытут? Гэта будзе умоўна фізічны інстытут, але мы выдатна разумеем гэту праблему, і гэта таксама адна з прычынаў, чаму мы яго ствараем. Ёсць ідэя, каб аб'яднаць выдавецтва пад адным і дахам у інтэрнэце, і была магчымасць купляць кніжкі розных выдавецтваў на адным партале, і каб гэта дзейнічала трохі як eBay альбо іншыя пляцоўкі, каб кожнае выдавецтва мела сваю невялічкую краму, і можна было бы больш за тое нават адным пакункам, адной пасылкай дасылаць кнігі розных выдавецтваў, дзеля чаго мы хочам стварыць такі фулфільмент-цэнтры, то бок у Варшаве, у Вільні і ў іншых гарадах, такіх буйных, дзе шмат беларусаў, каб можна было адтуль дасылаць кнігі, каб гэта было хутчэй. А для беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, мы таксама плануем, каб вось кніжкі было лягчэй знайсці ў электронным варыянце для чытання, а таксама аўдыёбукі. Зараз таксама ёсць такі пэўны бум, ёсць такі рух на тое, каб ствараць аўдыёбукі. Часам яны абсалютна цудоўныя, вельмі натхняльныя, таму заклікаю вас зайсці, напрыклад, на кніжны воз, дзе з'яўляюцца кніжкі. А беларускія кнігі можна шукаць, напрыклад, на старонцы камунікат.орг. Хотел якраз дадаць. Так, там вельмі вялікая бібліятэка самых розных выдавецтваў, і камунікат.орг, мне здаецца, ўсё ж такі, ну, самых апошніх навінак там няма, але там досыць шырока прадстаўлена беларуская літаратура. А ёсць яшчэ такая думка, хтосьці кажа, што звязка нацыя, мова — гэта навогуле нешта з мінулага. І што зараз глобалізацыя, і многія беларусы адчуваюць сябе касмапалітамі, многа хто куды з'ехаў. Як вы лічыце? Ну, я... як літаратар, як той, хто займаўся галіафамі 15 гадоў, ну, для мяне беларуская культура, літаратура, ну, я не ведаю, Альгерд Бахарэвіч, калі знаходзіцца ў Аўстрыі, калі Вольга Гапеева знаходзіцца ў Нямеччине, а Віктор Жыбуль знаходзіцца ў Беларусі, для мяне гэта нармальная сітуацыя, тому што все яны працягваюць сваю дзейнасць, все яны пішуць па-беларуску і займаюцца літаратурай. Глобалізацыя у дадзенай сітуацыі, яна ніяк кепска не паўплывала на тое, што яны тым, чым яны займаюцца. Наадварот, яна дае магчымасці ім прапагандаваць сваю культуру, сваю спадчыну, тое, што яны робяць. Таму нельга сказаць, што вот
там глобализация это кепска, а там я не ведаю. Беларусізацыя патрэбная, альбо гэта ўжо не своечасова. Вы так не Не, лічыце? беларусізацыя вельмі патрэбная у наших умовах. Гэта просто, мне здаецца, неабходны такі крок наперад. І мне здаецца, мы все да яго прыйдзем у выніку, тому что, ну, это просто для нас неабходна. Ну, это мы тут такие все згодны. Я думаю, што ёсць, канешне, людзі, у якіх іншае меркаванне, але вось калі казаць непасрэдна пра вось гэтую звязку глобалізацыі там і беларусізацыі, то тут дзейнічае прынцып ведай іншых і шануй сваё. Перадусім мы мусім шанаваць сваю, ведаць іншых. І глобалізацыя гэта не пра то, што трэба забыць беларускую мову, а што трэба ведаць беларускую мову і ангельскую, а яшчэ налепей іспанскую і нямецкую. Тады будзеш сапраўды адчуваць сябе касмапалітам. Так, я цалкам падтрымліваю Аліну, хочу ўварвацца і вось ад сябе сказаць, суперфайна ведаць як мага больш моваў для таго, каб мець магчымасць камунікаваць з любымі людзьмі, як мага большай колькасцю, прымаць іх нейкі вопыт, вучыцца гэта суперфайна. Але якая ж гэта радасць, калі я, напрыклад, іду па вуліцы Вільні і чую беларускую мову. Ну, мова гэта элемент цябе, гэта элемент, ты адразу такі, о, гэта ж, ну, гэта мой чалавек, адразу ён становіцца тваім родным. Таму чым больш моваў вы ведаеце, тым, безумоўна, лепей. Але сорамна пры гэтым усім не ведаць сваёй роднай мовы. Больше зато я додам, я коли вось приехал в Берлин теперь, первый месяц я шел по улице с перекладчицей Мартиной Якобсон, и раптом я чую привітання Зміцер. Вось на вулице я сустракаю дзяўчыну, якая со мной вітаецца по-беларуску, якую я там не бачил 7 гадоў. Вот. Гэта пра культурныя коды. А я, дарэчы, ехала ў Вільню ў таксоўцы, так села просто, штосьці там сижу ў тэлефоне, і тут чую, павярніце направо. Я пытаю, вы з Беларусі? А ў яго аплікацыя для навігацыі была пастаўлена на беларускую мову. Кажу, у вас аплікацыя па-беларуску? Он так, я спецыяльна паставіў, каб не забываць родную мову. І гэта было настолькі прыемна і настолькі натхняльна. І вось такі простыя рэчы, дарэчы, дапамагаюць нам утрымліваць мову ў такой штодзённым жыцці. У нас застаецца 2 хвіліны. Я б хацела спытаць вас усіх, адказаць коротка, калі магчыма, якую параду вы б далі беларусам, якія вырашылі перайсці на беларускую мову, але пакуль гэтага не зрабілі. Караценька, калі можна. Ліза, мабыць, вы? Я бы сказала, что не бойтесь памыляцца, потому что памылки гэта наши прыступкі, мы растём, дзякуючы ім. Старайтеся, ўсё абавязкова атрымаецца. Галоўнае, не бойцеся, ўсё будзе. І памятайце, што гэта унёсак у нашу з вами будучыню. Гэта вельмі важна. Я бы додал так, начинайте куплять книги по-белорусски. Будете набывать, начните читать, и я думаю, что сама белорусская мова до вас придет. Я думаю, что есть, но просто здесь и сховалась. А я хочу додать, что пачынайце з малога, з прывітання. Добрый дзень, добрый вечар, дабранач, дзякуй, калі ласка. Простыя словы вводзіце іх у свой лексікон. А акрамя гэтага, не бойцеся лупіць на трасянцы. Гэта таксама выдатны крок да беларускай мовы. Дзякуй вялікі, дзякуй Зміцер, дзякуй Аліна і дзякуй Ліза, што далучыліся да нашай размовы. Гэта ўсё. Не забудьце націснуць на падабайку, каб гэта відео ўбачылі яшчэ больш людзей. Пішыце каментары. Наступны выпуск ток-шоу «На ТВ Беларусь» выйдзе 16 лютага. Падключайцеся, усяго найлепшага і будьце здаровы.